Дарагія сябры, вас вітае кніжная фея Кацярына Хадасевіч-Лісавая. Запрашаю у дзівосную казку, якая перанясе вас у далёкае мінулае, у каралеўскі палац, на раскошны баль. Вы даведаецеся, чаму кароль магутнай багатай дзяржавы вырашыў перадаць яе пераемніку, якога шукае сярод сваякоў. Пабачыце, якія інтрыгі закруцяцца сярод кандыдатаў на трон. А на досведку баль завершыцца шахматнай партыяй, якая будзе вырашаць лёс цэлага каралеўства. Да пачытання, сябры! Сустракаемся на старонках кнігі «Падарунак караля».